залі пасяджэння ў галоўнага статыстычнага ўправлення Гомельскай вобласці святочна і шматлюдна. 95-годдзе з дня стварэння дзяржаўнай статыстычнай службы Рэспублікі Беларусь добрая нагода сабрацца вялікім дружным калектывам, каб разам узрадвацца агульным поспехам і дасягненням. Дарэчы, сярод запрошаных на мерапрыемства не толькі дзеючыя супрацоўнікі, але і ветэраны працы. Всегда с гордостью говорю, а я работала в статуправлении, и нас там постоянно приглашают. Так что я очень благодарна руководству статуправления, что нас не забывают, помнят. И мы с радостью всегда приходим на все торжественные даты. Сёння галоўнае статыстычнае ўправленне Гомельскай вобласці – гэта адна са складаючых структуры тэрытарыяльных органаў Рэспубліканскага камітэта. Галіновыя аддзелы працуюць у кожным раёне Гомельшчыны. Як і дзесяткі год таму, большасць служачых – жанчыны. Яны складаюць 93% ад агульнай колькасці супрацоўнікаў. Тут займаюцца зборам аператыўных дадзеных, якія адлюстроўваюць эканамічнае, дэмаграфічнае, сацыяльнае і экалагічнае становішча ў рэспубліцы. Апрацоўкай і абагульненнем інфармацыі, без якой сёння не могуць абысціся дзяржаўныя органы, установы и организации. Наша работа, она является огромным подспорьем для органов власти в связи с тем, что на основании статистических данных, на основании сделанных впоследствии анализа статистических данных принимаются управленческие решения. То есть куда пойдет область, как она сработала. То есть сравнение с прошлым периодом, текущим периодом дают, в общем-то, понятие того, правильно ли мы идем, правильно ли дорога идет область. Падчас святочнага мерапрыемства адбылася ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання самых адказных і актыўных у сваёй работе. Яны атрымалі граматы і падзякі ад Гомельскага абласнога і гарадскога выканаўчых камітэтаў і саветаў дэпутатаў, абласнога камітэта Беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў, а таксама галоўнага статыстычнага ўправлення Гомельскай вобласці. Пропоновали удельникам урочистости и насыщенную концертную программу с уделом эстрадно-духового оркестра и талиновитых артистов областного центра. Меж тем, сопрацовники Головного статистического управления Гомельской области так само не застались у Баку. Каждый из его отделов подрихтовал цікавый экспозиционный проект, примеркованный до свята. Тем самым продемонстрировавший, что у этой, сдавалось б, лаконичной профессии есть место креативу и творчести. Вероника Ворошилина, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».